Добры дзень, паважанае спадарства. Мяне завуць Белянкова Кацярына. Я вучуся ў сёмым класе Арэхаўскай сярэдняй школы імя Юрыя Смірнова Аршанскага раёна. Я раскажу верш «Роднае слова». Пад казачным дубам над Нёманам сінім хлапец прызнаваўся ў каханні дзяўчыне. І рэхам той шэпт адгукаўся між гаю. Кахаю, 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 кахаю. Я чула пяшчотнае, шчырасці поўнае, маё, беларускае, роднае, кроўнае, такое раптоўнае, такое чароўнае, такое ласкавае, цёплае, чыстае, як сонца агністае, як Нёман празрыстае, як казка, быліна, як песня жаданая, дагэтуль зусім у жыцці неспазнаная. Вясновае слова ад шчырага сэрца. Яно празвінела над хвалямі ў рэчцы, вятрыска шаптаў яго з лісцем між гаю. Кахаю, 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 шапталі яго сенажаць і дуброва, людзьмі перачутнае, некаму нова, адзінае, дзіўнае, светлае слова. Кахаю, люблю, беларускаму краю бясконцае слова «люблю» паўтараю. Калоссем жытнёвым, зялёнай дуброве кажу гэта слова на матчынай мове.